Дарагія мае суродзічы і беларусы, вітаю вас з гэтай найважнейшай датай сучаснай гісторыі нашай бацькаўшчыны 25 сакавіка 1918 году, калі наш народ абвясціў незалежнасць і волю свае дзяржавы Беларускай Народнай Рэспублікі. Хаця мы не змаглі тады абараніць нашу незалежнасць, абвешчанне Беларусі суверэннай дзяржавай змусіла бальшавікоў стварыць БССР, а існаванне БССР дазволіла беларусам у 1991 годзе абвесціць незалежную Рэспубліку Беларусь. Абавязкам кожнага беларуса ёсць сёння зберагчы гэтую незалежнасць. Нягледзячы, на жаль, на падзеі 2020 году і на нашу дзейнасць у свеце, сусветныя СМІ ўсё часцей забываюцца пра нашае існаванне, асабліва, калі гавораць пра вайну ва ўкраіне. Дарагія мае суродзічы, не давайце ім забывацца. Гэтак жа, як Канада з'ядналася як ніколі, каб бараніцца ад пагрозаў свайго паўднёвага суседу, як яднаюцца ўсе народы, калі адчуваюць патрэбу бараніць свае інтарэсы, прыйшоў час усім нам адчуць як ніколі нашую прыналежнасць да нашай зямлі і наш абавязак бараніць яе ад усіх захопнікаў, як ворагаў, гэтак і нявукаў, якія за 34 гады яшчэ не ўцямілі, што ў цэнтры Еўропы жыве суверэнная нацыя, якая мае такія самыя правы на існаванне, як і яны. У гэты час, калі ў Беларусі наш народ пад ботам тырана, звяртаюся да беларусаў замежжа, якім ніхто не забараняе прадаўжаць змаганне за волю і лепшую долю нашага народу. Карыстайце з кожнай нагоды, каб прыцягваць увагу палітыкаў і грамадзян краін, якія вам далі прытулак, што ў цэнтры Еўропы не адзін, а два народы церпяць ад маскоўскага імперыялізму, і што Беларусі ніхто не памог, калі яна дамагалася вызваліцца ў 2020 годзе. 25 сакавіка ізноў пакажыце свету, што вы таксама маеце права быць вольным народам на сваёй вольнай зямлі. Дык памажы нам, Божа! Жыве Беларусь!